Мы сегодня гуляем по лесе. Цудоўнае надвор'е, але нехта до нас уже тут гуляў. Ёсць вось ужо слядочки. Идем, тут у нас карьер песчаный. Все, идем поглядеть. Ну вось, сегодня мне дапамагае, у мяне аператор ёсць. Пришли мы ў лясок, вот до распрацаванага гэта пясчанага кар'еру. Вот тут такое месца, с одного боку яно і небяспечнае, вот вельмі такое, але і ўражвае. Ну, дети любят тут бывать, але небяспечна тут бывать, конечно. Корни, все торчить, дрывы заваленные. Мы пришли на дзіўны хутар. Тут усяго некалькі хат, але гаспадары яшчэ ёсць тут. Яны дзесьці ў горадзе жывуць. І скажы, як тут усё прыгожа. Моцны сарайчык такі вось стаіць тут. Там хатка і цудоўная хатка такая. Ну мы зараз усё разгледзім і працягнем здымкі.